Мої дорогі парафіяні, уміловані у Христі Пану брати і сестри, ось той образ, який убачив подчас святої мши на початку, який згадав вам велике серце Ісуса, і в гэтым серці всі ми скриті. Образно так само підтверджується у Слові Божим у другім читанні, яке ми прослухали, визначене на сьогоднішній урочистості, з послання апостола Павла, з першого послання апостола Павла до Коринтянов. Один есть хлеб, одно тело. Мы многие, але мы все соудельники одного хлеба. Хто нас, мої дорогі брати і сестри, єднає у костьолі, особливо під час мши? Єсус. Берите и ешьте тело мое. Ты и я, дети коммунийные, подлетки, середнього узросту пожилые и в пресмертный час хворые. Усе споживают один хлеб. Это не простый хлеб. Это хлеб небесный. Это тело Иисуса. Иисус дає нам свое серце. Нездарма сподіваюся, що Духа Святого гэты образ меў. Что мы яднаемся адзінныя, усе наши сердца, у сердце Иисуса. Давайте приглядимся до Слова Божого. І зараз у першому читанні з книги Другозаконня Моїсей узгадав Ізраїлю його історію. І каже так, ми прослухали це слово. «Пам'ятай увесь шлях, яким вел тебе Пан Бог твой, по пустыне 40 годов, каб скорить тебе и выпробовать, познать, что у сердце твоим. Ти будешь заховывать его заповеди, ти не». Ведаеце, калі рыхтаваўся да гаміліі, чытаў Слово Божие і адразу разумею, што кожны з нас, хрысціянін, падобна ізраільскаму народу, мае сваю асабістую гісторыю з Богом. Бог нас, кожнага з нас, вёў сваім шляхам ад момента хросту, вядзе нас праз пустыню нашага зямнога пілігрымавання. Это наша асабістая гісторыя збаўлення. Хтосьці з дзяцінства быў выхаваны ў пабожнай рэлігійнай сям'і і так лёгка ішоў у любові, у прыкладзе веры, у рэлігійнасці. А кагосьці жизнь так побила, так змотала, так вывернула праз цярпенне і рознага роду выпрабаванні і страшныя моманты, што ён знайшоў Господа трошкі пазней. Кожны з нас мае сваю ўласную гісторыю. Можа сабе так чалавек Божы узгадаць зараз, калі я пра гэта кажу, успомніць, якая твоя гісторыя аднашэній з Богом, адносін з Богом ад хросту. І думаю, што кожны з нас меў непросты шлях. Але Господь выпрабоўваў нас. Калі мы сёння тут, калі мы зараз перажываем з вами гэтую урачыстую Эўхарыстыю на імшы разам з Езусам, то Бог выпрабаваў нас. І далей выпрабоўвае. Для чаго? Каб спазнаць, што ў маім сэрцы, якія жаданні майго сэрца. Ці я сапраўды хачу неба? Чи я сапраўды хачу быць хрысціянінам, які наследуе Езуса і сваё сэрца яму аддае? Ахвяруйце сёння Богу сваю історыю.
Не бойцеся мінулага, калі яна нават была вельмі непростай. Памазаная многімі цярпеннямі, страшнымі выпрабаваннямі, хваробамі, калецтвамі альбо іншымі історыямі, якімі страшна ўспамінаць. Нічога перад Господам не скрывай, аддай все, так як я вас учу гэта на кардіотэрапіі. Бо гэта історыя твайго збаўлення. Бог цябе вядзе. Але увага, калі мы зараз тут, яшчэ раз паўтару, як адна сям'я, і Езус, адкрыўшы для нас сваё сэрца, Ён хоча, каб мы жылі Яго жыццём. Дарастайма, браты і сёстры, да таго, каб распачынаць жыццё жыццём Езуса, сваё жыццё жыццём Езуса. Чаму? Бо Езус кажа у Евангеліі: «Сапраўды кажу вам, калі хто будзе есці хлеб, якім я ёсць, Езус кажа, будзе жыць вечна». Езус кажа, уважліва слухайце гэты сказ, хлеб, які я дам, это тело маё. На што Езус дае нам сваё цело? І тлумачыць: дзеля жыцця свету. Жыць свет не можа без Бога, без Яго любові. Тваё жыццё не мае сэнсу. Маё жыццё не мае сэнсу без жыцця Езуса. Яно закончыцца можа пеклам. Успомніце Евангелие, суд апошні. Козло ад овечак Господь аддзеліць. Таму сёння хачу, каб мы разам з вами, у нашай сям'і парафіяльнай, я, перажываючы свой юбілей, яшчэ больш сабе ўсведамляю, насколькі важна, каб Езус ува мне жыў. І ведаеце, адкрыта перад вами гавару, свидетельствую, што я об этом молю Бога. Каб Езус все больш жыў ува мне. Это цяжка мне даецца. Але хачу, каб Езус жыў ва мне, каб Езус жыў табе, каб Езус жыў у нашых дзецях, каб Езус жыў у нашых сужанствах, наших сем'ях, нашай парафіі. Езус. Тады мы адно. Тады усялякія подступы сатаны, зайздрасць, рэўнасць, сплетні, крыўды, всё не мае сэнсу і моцы, калі любоў Божая ў нашых сэрцах. Бо мы все идем до алтара Пана. Все яднаемся ў сэрцы Езуса. Калі ў маім сэрцы столькі яшчэ эгоізму, столькі злобы і крыўдаў, поверьте, ў каждым сэрцу з нас ёсць. У маім таксама. Але мы навошта спажываем цела Езуса? Каб мець жыццё Яго, не маё. Калі не будзеце есці цела Сына Чалавечага і піць крыві, не будзеце мець жыцця ў сабе. Вы услышьце гэтыя словы. Калі мы негодна, калі мы не прынимаем цела з верою, з любов'ю Езуса, мы не маем жизни. А сапраўднае жыццё – это только жыццё в любви. Бо толькі той, хто перажывае любоў і хто любіць, той знае, для чаго жыве і хоча жыць. Без любові жыць ніхто не хоча. А хто нам дасць любоў? Хто нас навучыць прабачэнню? Хто нас навучыць пераламаць свой эгоізм? Толькі Езус. Ні муж, ні жонка. Нават не ксёндз пробашч. Езус. Далей Езус кажа, як паслаў мяне жывы Айцец, а я жыву Отцом, так і той, хто будзе есць мяне,
будзе жыць мною. Чуеш? Мы не хлебушек принимаем, не оплаточку. Мы приймаем тело Єзуса, каб жить Його життям. Дайте Єзусу место в своем сердце. Выракайтеся кривдам, выракайтеся злобы, эгоизму. Отдавайте сердце свое Єзусу, сердцу Єзуса отдавайте, каб жить Ягоным життям. Тады будешь хотеть жить, незалежно от того, что происходит. Пачынаючы ад малога дзіцяці па пажылога жанчынку, якая сядзіць у інваліднай каляскі. Хоча жыць, таму што любіць Бога. І жыць трэба. Толькі калі Ён жыве ва мне, я хачу жыць. Вельмі вас прашу сёння, насколькі можна кожны з вас на сваім узроўні духоўным, з верою вашей, идите до коммунию с любовью и просите Иисуса, каб Он мог жить во мне. Дайте магчымасць Иисусу жить во мне. И хочу закончить наше разважание такой молитвой у книзе Инсину Езу, монаха, который молится так: а вы в сердце повторяйте за мной. Тихонечко в сердце повторяйте за мной то, что я буду молиться. Молитвой гэтага бенедиктинца. О мой возлюбленный Иисус, сердце повторяй, соедини меня с Тобой. Мое тело с Твоим телом. Мою кровь с Твоей кровью, мою душу с Твоей душой, мое сердце с Твоим сердцем, мое существо, меня полностью с Твоим существом. Чтобы я стал в единении с Тобою, о Иисус, одной жертвой для Бога. И додам, каб жить життям Иисуса. А жить життям Иисуса – это жить любовью Его. Аминь.